Планы на лета многія з юнакоў і дзяўчат пачынаюць будаваць яшчэ з зімы. І адзін з рэальных і цікавых варыянтаў запісацца ў будатрад. Спецыялісты маладзечанскага райкама БРСМ зараз сустракаюцца з навучэнцамі каледжаў і старшакласнікамі школ, знаёмяць іх з гісторыяй маладзёжнага руху і падрабязна расказваюць пра ўвесь алгарытм дзеянняў для тых, хто вырашае летам прымерыць куртку байца будатрада. Тым больш, што ў залежнасці ад узросту юнакам і дзяўчатам падбіраюцца аптымальныя варыянты працаўладкавання. Студенческий отряд может записаться с 14 лет и до 31 года. Безусловно, когда к нам вступают, то все время приходят снова и снова. Это каждый год, иногда и в один сезон приходят по несколько раз, потому что студотряды сближают, иногда целыми компаниями остаются и просятся на вторую смену. То есть идет такая у нас практика, и мы каждый год приятно видеть тех же людей, которых мы трудоустраивали в прошлом году, в позапрошлом. Летась спецыялістамі маладзечанскага райкама БРСМ быў створаны 31 студатрад, і на сваіх зменах адпрацавалі больш за 300 чалавек. Накірункі дзейнасці самыя розныя. Маладыя людзі выбіралі медыцынскі, сельскагаспадарчы, сервісны, педагагічны профілі. Работа ў будатрадзе – гэта не толькі магчымасць для многіх атрымаць першую зарплату, хаця гэты аспект заўсёды застаецца ў ліку асноўных, але любы будатрад – гэта яшчэ і змена абстаноўкі, і магчымасць пазнаёміцца і павучыцца зносінам з іншымі равеснікамі і праявіць свае арганізатарскія здольнасці. Помимо возможности заработать деньги, конечно, любой студенческий отряд – это про знакомство, это про коммуникацию со своими сверстниками. То есть с каждого студенческого отряда находится человек, который ты общаешься на протяжении нескольких лет. Как у нас это был первый самый студенческий отряд Новосход-Агро, до сих пор есть люди, с которыми ты пересекаешься, встречаешься, узнаешь, как у них идет жизненный путь, и это, конечно, дорого стоит. Падчас акцыі промапраекта актывісты БРСМ раздаюць усім патэнцыяльным удзельнікам будатраду спецыяльныя анкеты, якія можна запоўніць і прынесці ў мясцовы райкам. Можна адправіць заяўку ў электронным варыянце. Трэці працоўны семестр набірае ход, і ўжо ў пачатку чэрвеня першыя атрады адправяцца на свае месцы дыслакацыі. В этом году я заканчиваю 9 класс. Планирую поступать в 10 класс. Также хотелось бы попробовать этим летом поработать. Эту возможность мне предлагает студотряд. Есть две направленности. Сервисные, которые я планирую туда. Может быть, даже получится взять кого-то из своих друзей вместе. Потому что когда вы вместе работаете, намного сплоченность идет. И этим легче адаптироваться. Алла Маркелова, Дмитрий Пятенок, МКТБ.